Прывітанне сябры, з вами я, ксёндз Вячаслаў Барок, і разважаем на гэтым YouTube-канале пра хрысціянства ў сучасным свеце, парушаючы тыя праблемы, якія хрысціянін сустракае ў сваім жыцці. Часам тыя недарэчныя праблемы, якія бачым, яны з'яўляюцца для нас як такім пэўным выклікам. Ведаеце, ніколі не падумаў бы, што буду ганарыцца знаёмству з людзьмі, трапіўшымі за краты. Бо гэта нібы закадавана ў кожным з нас. Не вядзіся з турэмшчыкамі. Аднак код, у якім прапісана, што злачынца павінен сядзець у турме, сёння паспяхова зламаны. І сталася нормай, што найчасцей за краты трапляюць пацярпелыя, а злачынцы надалей пазастаюцца на свабодзе. Падавалася б, што хрысціянін у Беларусі ніколі не сустрэнецца з пакараннем з боку дзяржавы толькі за тое, што ён моліцца. Малітва не можа быць прадметам злачынства або правапарушэннем. Аднак досвед апошніх месяцаў сцвярджае адваротнае. На Беларусі можа. Хрысціянская візія, беларускае аб'яднанне вернікаў з усіх канфесій у Беларусі фіксуе такія анамальныя факты і супольна выказвае пратэст адносна незаконных пакаранняў хрысціян. І тут немагчыма не заўважыць, што хрысціяне, пацярпелыя ад несправядлівых прысудаў улады, з'яўляюцца нямым выклікам ад Бога, скіраваным да кожнага чалавека, які лічыць сябе вернікам і хрысціянінам. Бог праз іх задае пытанне кожнаму з нас: хрысціянін, дзе ты? Гэтае пытанне сугучна з пытаннем «Адам, дзе ты?», якое гучыць у кнізе быцця, у першай кнізе Бібліі. Яно прагучала пасля таго, як чалавек сам учыніў зло. Незаконныя пакаранні хрысціянаў за малітву і за праяўленне сваіх перакананняў – гэта зло. У цэнтры яго ёсць усё грамадства. І вось, калі ты не выступаеш яўна супраць гэтага зла, то адразу пераходзіш на ягоны бок. З той толькі розніцай, што хтосьці гэта робіць пасіўна, а хтосьці актыўна. І таму Бог сваім пытаннем «Дзе ты?» не дапускае ніякага нейтралітэту, але патрабуе ад кожнага вызначыцца са сваёй пазіцыяй. Асабіста я не хачу быць памагатым у пераследаванні хрысціян за ўчынкі, вытокам якіх стала іх вера ў Бога. І таму я праяўляю салідарнасць з усімі пакаранымі хрысціянамі. Я радуюся, што некаторых з іх ведаю асабіста, і гэтым знаёмствам я, шаноўныя, ганаруся. Я салідарны з каталічкай Ірынай Бернацкай з Ліды. Яна за ружанцовую малітву за вяртанне мітрапаліта каля касцёла атрымала штраф 810 рублёў. Я салідарны з грэка-каталічкай Марынай Булатоўскай з Віцебска за малітву вяночак да Божай міласэрнасці, якая атрымала штраф 4 базавыя велічыні. Я салідарны з хрысціянкай Аленай Гнаук з Брэста, якая за малітву на каленях у прысутнасці сілавікоў атрымала штраф 810 рублёў, а перад гэтым адседзела 15 сутак. Таксама гэта быў вельмі сумнівны, а, па-мойму, незаконны прысуд. Я салідарны з сям'ёй
старавераў Сняжковых з Гомеля. У іх выпадку уся сям'я была пакараная. Нават дзеці, якія патрапілі ў прытулак, бо бацькоў зняволілі. Я салідарны з музыкамі, католікамі хрысціянскага гурта «Ляўдэнс» Андрэем Лугіным і Аленай Палачанскай, якія атрымалі па 15 сутак, бо спявалі і маліліся у адным з мінскіх двароў. Вельмі велізарнае правапарушэнне. Як яны маглі? Памаліліся, да? Я іх ведаю асабіста таксама. І таму гэты стрым, гэта відэа таксама, між іншым, прызначаю і для іх. Я салідарны з святарамі, пратэстанцкім пастарам з Мінска, Тарасам Цялькоўскім, які быў аштрафаваны, і праваслаўнымі святарамі, айцом Уладзімірам Драбышэўскім з Гомеля, двойчы асуджаны і пакараны на 25 сутак сумарна, ды з двойчы судзімым айцом Александрам Богдан з Ваўкавыска. Урэшце, я надалей пазастаюся салідарным з мітрапалітам Тадэвушам Кандрусевічам, які, заўважце, за выкананне сваіх пастырскіх абавязкаў быў пакараны прымусовым выгнаннем з радзімы і ўжо даўжэйшы час не можа вярнуцца да сваёй паствы. Узгадваючы імёны гэтых розных людзей з усёй Беларусі, а заўважце, геаграфія гэтых пакаранняў і сведчанняў веры хрысціянаў, яна агортвае ўсю нашу краіну. Я радуюся за наш высакародны народ беларускі. Христос сказаў: «Шчаслівыя вы, калі узненавідзяць вас людзі і калі адрынуць вас і будуць зневажаць і з-за Сына Чалавечага адкінуць імя вашае як зло. Радуйцеся ў той дзень і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода ваша ў небе». Чытаем у Евангеліі паводле святого Лукі, раздзел 6, верш 23-24. І згодна з гэтымі словамі Хрыста, значыць, і мы, беларусы, будзем шчаслівыя. Сёння кожны з нас робіць свой выбар. Некаторыя пакуль стаяць перад ім, перад гэтым выбарам, думаюць, вагаюцца, апраўдваюцца, бо так цяжка зрабіць правільны выбар і адказаць на пытанне, дзе ты, і заняць правільны бок. І, безумоўна, згаджуся з тымі, хто, апраўдваючыся, кажа: праўда прамалінейная, і яна абмежаваная сама сабой праўдай. Абіраючы яе бок, вельмі цяжка перамагчы у супрацьстаянні з хлуснёй, якая здольная шмат чаго прыдумаць. І гэта так. Але ж згадзіцеся, што і зло заўжды тупое і бязлікае. Яно, як правіла, схаванае за маскай балаклавай, а дабро, наадварот, крэатыўнае. Яно шматаблічнае, здольнае знайсці шмат магчымасцяў, сотні магчымасцяў і варыянтаў для праяўлення любві і сваёй адназначнай пазіцыі. Робячы выбар, сябры, не памыліцеся. Абірайце дабро. Праяўляйце салідарнасць з тымі, хто церпіць сёння за Хрыста і праўду. Для пачатку можете таксама зрабіць рэпост гэтага відэа, падзяліцца ім у сацыяльных сетках і гэтак далей. Вялікі дзякуй усім тым, хто даслухаў відэа да канца. Стаўце таксама
свае падабайкі, пакідайце розныя каментары, таксама калі маеце крытычныя заўвагі, не саромцеся, адназначна думайце тое, што выказвайце тое, што думаеце. Ну і вялікі дзякуй усім тым, хто падпісваецца на гэты YouTube канал. Ваша ўвага да відэа з'яўляецца гарантыяй таго, што як Бог дасць, то мы ў нядзелю пабачымся ізноў. Не трымайцеся нейтралітэту, рабіце выбар, будьце людзьмі. Здароўя вам і жыве Беларусь!